Арганізатары прапанавалі гасцям стаць удзельнікамі дзвюх пляцовак «Будь у тэме» і «Работа час магчымасцяў». На першай яны даведаліся пра навацыі ў заканадаўстве ў сферы занятасці насельніцтва, выканання мінімальнага сацыяльнага стандарту ў аплаце працы, маглі задаць спецыялістам розныя пытанні. Не сакрэт, што грамадзяне перадпенсійнага ўзросту і старэйшыя, інваліды вельмі часта сустракаюцца з цяжкасцямі пры працаўладкаванні, але для іх у раёне ўстаноўлена браня наймальнікам. Сёлета, напрыклад, такім чынам знаходзяць працу 85 інвалідаў і 90 чалавек перадпенсійнага ўзросту. Для дадатковага заробку яны могуць прымаць удзел таксама у аплачваемых грамадскіх работах. На сегодняшний день по Минской области, как и по республике в целом, рынок труда он перенасыщен вакансиями. По Минской области в среднем порядка 25 тысяч вакансий, и, поверьте, спрос он значительно превышает предложение. Поэтому найти рабочее место и трудоустроиться на сегодняшний день – это перспектива абсолютно реальная для всех, и для лиц пенсионного возраста, и предпенсионного, и в том числе для инвалидов. 15 нанимателей принимают участие сегодня и предоставили порядка более 400 вакансий в качестве предложений для трудоустройства. Мы надеемся, что те, кто сегодня посещает эту ярмарку, смогут найти себе работу по душе. Рэспубліка Беларусь з'яўляецца інтэнсіўна старэючай дзяржавай, таму патэнцыял пажылых людзей не будзе заўчасна спісвацца з рахункаў. Сёння 25% ад агульнай колькасці пенсіянераў і інвалідаў у раёне маюць прафесійныя і працоўныя рэкамендацыі, якія дазваляюць наймальнікам прымаць іх на работу. На кірмашы вакансій многія калектывы гатовы не толькі прадаставіць працоўныя месцы пажылым, але і пачаць навучанне з нуля на нескладаныя спецыяльнасці. Учреждение здравоохранения, Молодеченская центральная районная больница, требуются у нас всегда санитарочки, средний медперсонал, как медсестры, врачи у нас тоже работают, пенсионеры, всегда требуются, всегда всех ждем, приходите, будем разговаривать. Мы набираем на работу швей различных разрядов, то есть может даже, если человек самоучка дома работает и у него получается, он может прийти, попробовать у нас, мы научим, подскажем, как что, берем и после училищ на работу людей. Мы шьем в основном женский ассортимент одежды, шьем рабочую одежду тоже. Адны з наведвальнікаў стараліся выясніць усе нюансы наконт працаўладкавання па сваёй прафесіі. Іншыя бралі тэлефоны наймальнікаў з прапановай падумаць пра іншыя спецыяльнасці. У сярэбраным узросце, як выявілася, некаторыя жыхары імкнуцца ажыццявіць свае юнацкія мары. Я по образованию экономист, закончила нархоз и 10 лет уж как нахожусь на пенсии. Проработала перед пенсией 15 лет в отделе образования и сразу ушла на пенсию. Вот теперь решила опять свои силы возобновить и устроиться куда-то на работу. В молодости я очень мечтала работать на заводе. Вот сегодня мне такая шикарная возможность предоставилась. Я уже как бы записалась на очередь на должность работы на заводе. Там у них будет с января набор людей, потому что я училась в городе Молодечно в 6-й школе, и нашу школу шефами были завод «Спутник». И вот когда мы заканчивали 9 класс, нам летом разрешалось поработать на «Спутнике», нам давали карточку трудовую, мы получали зарплату, и работала я на конвейере. И мне так это нравилось. А яшчэ для пажылых грамадзян пашыраюцца магчымасці для ўдзелу ў грамадскім жыцці, для заняткаў фізкультурай і спортам, турызмам і творчасцю. Так што варыянт «Дача і ўнукі» заўсёды можа быць дапоўнены іншымі пунктамі для людзей сярэбранага ўзросту і з адхіленнямі ў здароўі. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.